Што замежныя выведкі кажуць пра Беларусь? А тое, што сітуацыя ў Беларусі з вялікай доляй імавернасці дэстабілізуецца ўжо сёлета ў 2026 годзе. І прычына тут вельмі простая. Расія блізкая да дэстабілізацыі. І у альянсе з Кім Чен Ынам, вот яшчэ адзін пацыент ядзернай псіхбальніцы, і з Лукашэнкам патрэбныя нейкія хуткія імклівыя перамогі. Ну і каб скарыстаць, канешне, беларускі плацдарм. А Лукашенко разумее, што ён проста уб'ецца аб скалу разам з Расіяй. Да таго ж Расія не дае грошы, там эканоміка можа ляснуць, так? І патрэбна дыверсіфікавацца на захад. І Пуцін гэта разумее і падумвае, прыкончыць Александр Ігоровича ці не. На гэты конт на YouTube-канале Радыё Рацыя, вот набірайце, вы там пабачыце доўгае відэа з Вадзімам Кабанчуком, это апазіцыянер, адзін са стваральнікаў полка Каліноўскага, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета па нацбяспецы і абароне. Паслухайце, вельмі цікавая гутарка.